У цёплы час, а асабліва ў перыяд летніх канікул, пытанне дзіцячай бяспекі становіцца асабліва актуальным. На арганізацыю вольнага часу дзяцей і недапушчэнне правапарушэнняў накіравана міжведамасная праграма «Клопат». Як яна ажыццяўляецца ў нашым раёне, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. Сотрудники органов внутренних дел в рамках данной программы обследуют территории с целью недопустимости детского травматизма, детские площадки, горки. Также в рамках данной акции мы вовлекаем подростков, состоящих на индивидуальной профилактической работе, в организованную форму досуга. Это стройотряды в БРСМ, либо направляем их в лагеря. Супрацоўнікі раённага аддзела ўнутраных спраў таксама наведваюць аздараўленчыя лагеры, дзе праводзяць з дзецьмі і падлеткамі прафілактычныя мерапрыемствы. На гэтым тыдні начальнік інспекцыі па справах непаўналетніх Шклоўскага раённага аддзела ўнутраных спраў Роман Бакунович правёў такую сустрэчу ў аздараўленчым лагеры «Космас». У сваім звароце ён расказаў пра асноўныя правапарушэнні, якія здзяйсняюцца дзецьмі і падлеткамі, і чым пагражае тое ці іншае злачынства. Роман Александрович таксама засяродзіў увагу на модных зараз экстрэмальных селфі, сацыяльных сетках і небяспецы, якія яны могуць у сябе ўтойваць. Напрыклад, групы па тыпу «Сіні кіт» або відэа парнаграфічнага характару і адказнасць за іх. Начальнік інспекцыі па справах непаўналетніх выклікаў рабят на адкрыты дыялог і абмеркаваў з імі пытанні правапарушэнняў, за якімі яны могуць сустрэцца. Это постоянно так проводится, и на смену раза 2 или 3 к нам приезжают инспектора ИДН, сотрудники МЧС, которые проводят вот такие вот различные лекции, мероприятия, занятия с нашими детьми. Это как-то воздействует на детей. Дети начинают прислушиваться. Не то, что мы говорим, просто обычные люди, а вот если сотрудник говорит, значит, дети прислушиваются. У раённым аддзеле ўнутраных спраў адзначаюць, што ў цёплы час узнікаюць пытанні, звязаныя з бяспекай дзіцячых гульнявых пляцовак. А таму ў рамках праграмы «Клопат» надаюць увагу і іх праверцы. В первую очередь мы, конечно, проверяем конструкцию, крепление конструкции, исправность данной конструкции, чтобы эта конструкция бесхозно не находилась на игровой площадке, а функционировала, и подростки могли проводить свое время на данной площадке. Працягнецца праграма «Клопат» да 1 кастрычніка. Адзначым, што дзіцячая бяспека і законапаслухмянасць ляжыць на плячах у першую чаргу бацькоў, а таму усім мамам і татам варта ставіцца да сваіх дзяцей з усёй адказнасцю і загадзя прадумваць іх вольны час.